Вітаем вас, шановнае, паважанае, неверагоднае гаспадарства. 27 верасня, субота, гэта сёння, нагадаю, наўпрост. І гэты дзень упершыню з вами пачынаем мы, Олег Ціткоў і моя неверагодная сувядоўца Святлана Зелянковская. Сёння мы далучаемся да каманды ранішніх вядоўцаў. Гэта вельмі хвалююча, але і цікава. Будзем абмяркоўваць разам з вами яскравыя падзеі, расказваць пра трэнды, шукаць адказы на складаныя пытанні. І вось што наша каманда падрыхтавала для вас у суботнюю раніцу. Хто хаваецца за аватарамі інтэрнэт-ботаў? Мы знайшлі чалавека, які працаваў на фабрыцы троляў і пагаварылі з ім. Ураган у Кітаі, торт для сабак і выстава памяці Армані дазнаемся на палітычныя навіны з усяго свету. Алкаголь і дэпрэсія – небяспечнае спалучэнне. Чаму? Раскажа доктар Андрусь Белавешкін. Хто насамрэч адкрыў беларуска-польскую мяжу і хто баіцца Кітаю? Алесь Бяляцкі, нобелеўскі лаўрэат за кратамі. Згадаем чалавека, які так шмат зрабіў для Беларусі. Пра беларускую мову, тэлебачанне і сямейныя таямніцы паслухаем, што расказала Кацярына Раецкая і Мікіту Мелказёраву. Ну і адразу пытанне да гледачоў. Здаецца, варта паразмаўляць пра адкрыццё мяжы. У нас будзе эксперт, які падзеліцца сваім меркаваннем. Але што вы, нашы гледачы, думаеце пра гэта? І ці мае для вас значэнне адкрытая мяжа ці закрытая? І ці бачыце вы ў гэтым адкрыцці мяжы нейкую перамогу ўлады? Пакідайце каментары пад нашай трансляцыяй. Ну, але, зразумела, дбайце пра ўласную бяспеку. Ананімнасць у нашых умовах часам вельмі важная рэч. Дарэчы, герой нашага наступнага матэрыялу пагадзіўся размаўляць з журналістамі толькі на умовах поўнай ананімнасці. Нашы журналісты знайшлі чалавека, які працаваў на так званай ботаферме і паразмаўлялі з ім. З увагі на бяспеку вы не пабачыце твару гэтага чалавека, а ягоны голас пераагучаны штучным інтэлектам. Але ж гэта сапраўдны былы працаўнік адной са шматлікіх фабрык троляў. Давайце паслухаем, што ён нам распавёў. Давайте. Ботаферма – адна з самых загадкавых з'яваў у інтэрнэце. Для большасці гэта нешта з вобласці міфаў. Нібыта сотні людзей сядзяць у памяшканні і цэлы дзень штампуюць каментары на заданне. Але, як высветлілася, рэальнасць выглядае зусім інакш. Пра тое, як працуе індустрыя ботаў у расійскамоўным сегменце сеціва і як выглядае ботавод, нам распавёў былы працаўнік адной з ботафермаў. Батавод, як мінімум апошнія 8-10 гадоў, гэта інжынер-праграміст з добрай вышкай. З таго часу, як з'явіліся вялікія моўныя мадэлі, крыху разумнейшыя за тумбачку, ніхто не выкарыстоўвае людзей. Батавод стварае мноства аккаунтаў праз соцсеткі або з выкарыстаннем стандартных інструментаў тэсціравання. Насамрэч, ботафермаў у класічным разуменні ўжо даўно няма. Міф пра памяшканні з дзясяткамі людзей перад маніторамі не больш, чым прыгожая карцінка. Рэальнасць значна больш тэхналагічная. Ботаферма – гэта сервер у воблаку, адзін або некалькі. Там знаходзіцца ўвесь код і тэхнічная рэалізацыя. Адзін батавод можа кіраваць некалькімі дзесяткамі сервераў і працаваць па мэтавай аўдыторыі ў мільёны карыстальнікаў. Задачы могуць вар'іравацца ад самых простых да складаных і крэатыўных. Заданні могуць быць абсалютна рандомнымі, прыцягнуць увагу мэтавай аўдыторыі да нейкай тэмы ці, наадварот, давесці абмеркаванні да абсурду, да прыцэльных задач адпрацаваць па рэсурсе X у такім кантэксце. Усё, што заўгодна, гэта супольнасць, якая толькі развіваецца, могуць прывесці кучу ботаў, якія выглядаюць як боты, а потым правакаваць адміністрацыю закрыць супольнасць за накруткі. Наш суразмоўца упэўнены, у любой сацыяльнай сетцы, дзе няма строгай верыфікацыі асобы, ботаў больш, чым рэальных карыстальнікаў. Пры гэтым самі ботаводы не вераць у кантэнт, які прасоўваюць іхныя сістэмы. Як кажа наш суразмоўца, цытата, «ідэйных не асабліва любяць, бо эмоцыі перашкаджаюць вырашаць задачы. Большасць нават нічога не піша, за іх гэта робяць алгарытмы». Тым, хто толькі далучыўся, нагадаю, гэта было ананімнае інтэрв'ю з былым працаўніком ботафермы.
І вось калі мы пачулі, як працуюць фабрыкі троляў, хочацца пагаварыць пра тое, а навошта гэта робіцца, у чым сэнс працы ботаў. Адказ на гэтае пытанне мы будзем шукаць разам з Аленай Жываглот, кіраўніцай арганізацыі «Сумленныя людзі». Вітаем, Алена. Вітаю. Добрай раніцы. Вітаю вас. Ну і адразу першае пытанне. Ну, ці ёсць прыклады таго, як боты паўплывалі на грамадскую думку беларусаў або паспрыялі дэзінфармацыі? Замераць уплыў на грамадскую думку цяжка, і я б казала, што часцей, ну мы разумеем гэта, так, што часцей гэта не столькі ўплыў, сколькі выклікаць апатыю у грамадстве, хаос навесці таксама, можа дыскрэдытаваць апанентаў таксама, такія мэты. Што мы бачылі з апошніх прыкладаў, калі, напрыклад, заляцелі дроны ў Польшчу, гэты кейс, і, можа, трохі распавяду пра гэты кейс, так? Налецелі дроны, і адразу антыукраінскія боты, тролі падхапілі гэтую думку, маўляў, а як так сталася, што над краінай НАТО ляцелі так доўга дроны, а чаму іх не збілі, і та-та-та-та-та. І пасля гэтага быў такі графік, у якім паказвалі аналіз каментароў з допісам, што гэта дакладна ці падаецца, што гэта інфармацыйная атака ботаў. Але ўжо распаўсюджаным быў гэты графік, гэтая таблічка, як палякі адрэагавалі на гэтыя дроны. Такім чынам мы бачылі, як боты, тролі паўплывалі як быццам, а можа быць, хтосьці і паверыў, што гэта сапраўды сацыялагічнае даследаванне, так? А не аналіз інфармацыйнай атакі. То бок гэта такі прыклад можа быць уплыву на грамадскую думку. Ну, таксама мы бачым на беларускіх прыкладах, калі выходзіць, камусьці далі прысуд па палітычных матывах. Мы бачым каментары, так яму і трэба, не трэба было парушаць закон. І гэта значыць, што іх мэта прадэманстраваць, што па палітычных матывах гэта сапраўдныя злачынцы. Што не так. Людзі дасведчаныя ведаюць, што не, гэта палітычна матываваныя справы. Ці, напрыклад, усё, што датычыцца дапамогі, напрыклад, паліцняволеным. Вы бачыце, гэтыя грошы ўсё роўна пойдуць, скрадуць, не ведаю, прыхільнікі захаду заберуць вашы грошы. То бок гэта папыткі, спробы змяніць грамадскую думку, наколькі яна зменьваецца такім чынам. Ну, не ведаю, такіх дадзеных у мяне няма, але праўладныя боты стараюцца працаваць. Дарэчы, хацела запытаць, ці адрозніваюцца беларускія боты ад расійскіх? Ну, напрыклад, ад сетак, якія стварала кампанія Прыгожына. Што вядома пра дзейнасць расійскіх ботаў у беларускіх соцсетках? Кампанія Прыгожына, фабрыка троляў, ну, гэта такі прамысловы маштаб. Я б сказала, што мэты і агульная логіка не адрозніваюцца расійскіх ботаў ад беларускіх, але што адрозніваецца, ну, хіба што маштаб і рэсурсы, у Расіі больш рэсурсаў. І прыклад з фабрыкай Прыгожына, гэта кажа пра другое адрозненне, што расійскія боты стараюцца ўплываць не толькі на грамадскую думку ўнутры Расіі, бо гэта была спроба ўплываць на выбары ў ЗША, у Злучаных Штатах Амерыкі і ў іншых краінах, на украінцаў. А беларускія боты, я думаю, што ўсё ж такі ў большай ступені працуюць зараз на грамадскую думку ўнутры Беларусі. То бок маштаб рэсурсы у Расіі хіба што большая, тэрыторыя ўплыву, ну, хіба што тэматыка і наратывы таксама могуць адрознівацца, ну, але мы разумеем, што яны працуюць у пільнай такой звязцы, так, і беларускія прапагандысты, гэта значыць і боты, падхопліваюць наратывы пуцінскія.
Ну, што яшчэ адрозніваецца, хіба што прафесійнасць можа, ну, такая вытанчанасць працы, больш тонка, больш умела. Вось на пачатку быў каментар ад прафесіянальнага бота или хто працаваў на ботаферме. Ну, вось мне падаецца, што такія больш тэхналагічныя, больш вытанчаныя, да, хіба што такое слово, боты расійскія, чым беларускія. Зразумела, Алена. Мне хочацца так верыць. Ну так, дзякуй вялікі. Вось мы зараз разумеем тэхнічны бок, напрамак, але вось тады ўзнікае пытанне, а навошта ўвогуле ўладам Беларусі боты, калі, ну, палітыкі кажуць, што маем нечуванае падтрыманне Лукашэнкі і адсутнасць даверу да дэмакратычных сілаў. Навошта тады ўвогуле гэта? Ну, той выпадак, той кейс, калі палітыкі, праўласна ўлады, так званы рэжым, не будзем называць іх уладамі, выкарыстоўваюць ботаў, ботафермы, гэта значыць, што яны не ўпэўненыя ў сваёй падтрымцы. А можа быць, нават не ўпэўненыя, яны ведаюць, што ў іх няма такой падтрымкі, якую яны хочуць паказваць, што яна ў іх ёсць. Таму ім трэба у онлайн-прастранстве, і не толькі онлайн, у офлайне гэтую ролю выконваюць людзі, якіх студэнтаў, салдаты, якіх вязуць на івенты. У онлайне гэта боты. У акадэмічнай прасторы ёсць такі тэрмін астрацёрфінг, не ведаю, як на беларускай, ну, астрацёрфінг. Гэта значыць, што ён азначае, што рэжым выкарыстоўвае ботаў, каб імітаваць сваю падтрымку. І гэта тое, чым займаецца беларускі рэжым Лукашенка. Ім трэба, падтрымкі няма, ім трэба зрабіць уражанне для людзей, для гледачоў, для чытачоў, што пануе праўладнае меркаванне, што людзей, якія падтрымліваюць думку Лукашэнкі, яго ідэалогію, шмат. І таму з'яўляюцца боты. Ну, таксама, каб людзі іншага мыслення, мы з вамі прыходзілі, бачылі так шмат каментароў, так шмат падабаек, і у нас была апатыя, што пануе праўладнае меркаванне, то можа і няма сэнсу ўключацца ў гэтую спрэчку. То бок гэта для імітацыі, а імітацыя ўжо ў сваю чаргу для таго, каб апатыю, каб дамінаваць, ну, можа, каб легітымнасць таксама дэманстраваць. А ці могуць боты нашкодзіць дэмакратычнаму руху, ці могуць боты і штучны інтэлект змяніць палітычную прэферэнцыю Беларусі ў наступныя гады? Якім чынам і на чыю карысць? Со штучным інтэлектам я б сказала так, што боты сталі і будуць становіцца больш персаналізаванымі, то бок яны змогуць і будуць аналізаваць нашыя аккаунты, заходзіць персаналізавана, біць у болевыя кропкі, больш разумныя, больш смарт, так, адаптавацца пад кантэкст. Я думаю, што можа быць нават, ну не можа быць нават, напэўна, будзе пэўныя штучныя інфлюэнсеры, блогеры, то бок гэта аккаунты, якія ўвогуле не людзі і якія спрабуюць быць гэтымі лідарамі меркаванняў. Я думаю, што гэта будзе, на жаль, набіраць абароты, і гэта будзе ўжо не прикол памятаеце, Яська гаспадар, калі Павел Лібер і Анатолій Бецька зрабілі гэтую кампанію. Ну, гэта нашы прадэмакратычныя. І яны хацелі прадэманстраваць, што гэта штучны інтэлект, і нават штучны інтэлект лепей, чым спойлеры Лукашенка. То бок тут не было маніпуляцыі. Але ж боты працуюць з цэлю маніпуляваць грамадскай думкай. Ну, што апасна. І вяртаючыся да пытання, то бок я думаю, што яны будуць больш смарт, больш персаналізаванымі. І хіба што такая змена, я б я назвала, што гэта у палітычным дыялогу можа быць так, што будзе не чалавек супраць чалавеку, а чалавек супраць алгарытму. Вось хіба што гэта будзе і можа быць нашай новай рэчаіснасцю,
на жаль. Но тут ёсць над чым працаваць. Стане і становіцца ўжо складаней, гэта сапраўды так, і складаней не толькі нам, беларускам, бо ў нас ёсць боты рэжыму па ўсім свеце. То бок дэмакратыя адчувае таксама пагрозы ад штучнага інтэлекту, які можа праз боты, напрыклад, паўплываць на грамадскае меркаванне. Ну, вось, і тады напрыканцы нашай размовы давайте караценечка паразважаем на такую тэму, як грамадства і грамадскія інстытуцыі могуць супрацьстаяць і ці могуць такім ботам і зрабіць інтэрнэт вольным ад уплыву ботафермаў. Ці можна? Мне падаецца, што ўвогуле зрабіць вольным ад уплыву ботафермаў нельга. Адразу пакладу такую песімістычную думку, а затым уже аптымістычна. Але ж я прадстаўніца сумленных людзей. Мы працуем з грамадскай думкай і працуем з медыалітрасі, медыапісьменнасцю. Я веру ў тое, што ключ да стабільнай дэмакратыі ці ўвогуле да дэмакратыі у грамадстве, унутры краіны. І я думаю, што наша галоўная інвестыцыя – гэта людзі. І нам трэба вучыць беларусак крытычнаму мысленню, каб беларусы маглі распазнаваць, што перад імі маніпуляцыя, хто маніпулюе, а навошта, а навогул, што гэта за аккаунт. То бок, каб людзі былі, медыапісьменнасць у іх была, медыаадукаванымі, каб яны разумелі, як працуюць алгарытмы, каб яны не проста ўкідваліся ў гэтую спрэчку, калі там шмат троляў ботаў. Таму трэба працаваць ад самай школкі з дзецьмі, каб яны вучыліся гэтым паводзінам у інтэрнэце і разумелі, як працуюць тэхналогіі, як працуе вось гэтая маніпуляцыя праз боты. Што яшчэ? Факт-чекінг. Гэта значыць, што трэба нам з вамі ўсім падтрымліваць вас, журналістаў, факт-чекераў, бо яны і могуць аправергнуць хлусню, дэзінфармацыю, ну і ствараюць кантэнт чесны, сумленны. Што яшчэ? Таксама гэта можа, і гэта робіцца ўжо, платформы, напрыклад, Мета, Фейсбук, яны могуць і павінны кантраляваць, выкрываць сеткі ботафермаў праз пэўныя фактары, праз пэўныя характарыстыкі, гэта мажліва, выкрываць ботаў, ну і выключаць іх, так? То бок, людзі, па-першае, медыалітрасі, медыапісьменнасць, па-другое, падтрымка незалежных медыа і факт-чекераў, па-трэцяе, роля платформаў нашых бig-tech, ну і яшчэ адміністрацыйнае рэгуляванне праз закон таксама можа быць на ўзроўні еўрапейскіх інстытуцый. Таксама можа быць. То бок, будзе ўжо цяжка, так, ці можам мы пазбавіцца? Я думаю, што не, з развіццём тэхналогій надалей так будзе, і мы не пазбавімся ботаў, на жаль, песімістычна, але ёсць што з гэтым рабіць і мусім рабіць. Дзякуй вялікі, Алена, што былі з намі на сувязі. Пра тое, як змагаюцца за ўплыў ботафермы, мы размаўлялі з Аленай Жываглот, кіраўніцай арганізацыі «Сумленныя людзі». Ну, а мне хочацца нагадаць, што акрамя свету віртуальнага існуе рэальнае жыццё. Ну, і вось надышоў час на непалітычныя навіны. Бязлітасная стыхія. На пачатку тыдня магутны тайфун Рагаса абрынуўся на Тайвань і Філіпіны, усяго за некалькі дзён ператварыўшы густанаселеныя вуліцы ў зону бедства. Ахвярамі Рагасы ў дзвюх краінаў сталі не менш як 24 асобы. Сотні прапалі без вестак, тысячам давялося пакінуць свае дамы ў пошуках бяспечнага прытулку.
Больш як 2 мільёны асобаў эвакуявалі ў Кітаі, куды тайфун дайшоў у сераду. Найбольш пацярпела правінцыя Гуандун. Там і яшчэ ў 10 найбуйнейшых гарадах КНР, сярод якіх Гуанчжоу і Шэньчжэнь, часова закрываліся школы, прыпынялі працу прадпрыемствы, аэрапорты і грамадскі транспарт. Ці ёсць там ахвяры стыхіі, мясцовыя ўлады не паведамляюць. Тым часам Еўропа, у прыватнасці Мілан, узгадвае гэтымі днямі Джорджа Армані. Легендарны творца сусветнай моды пайшоў з жыцця на пачатку верасня, незадоўга да святкавання 50-годдзя свайго брэнду. Дзвюм гэтым падзеям прысвечаная выстава Джорджа Армані «Мілан з любоўю», якую размясцілі ў мастацкай галерэі Брэра. Больш як 120 працаў мадэльера займаюць залы разам з шэдэўрамі сярэднявечча, тым самым падкрэсліваючы сувязь паміж сучаснай модай і гісторыяй. У Балгарыі усталявалі незвычайны сусветны рэкорд. Жыхары Сафіі ўвайшлі ў кнігу Гіннеса дзякуючы 305-кілаграмоваму торту для сабаку. Над дэсертам для чатырохлапых цэлы тыдзень працавала каманда на чале з ветэрынарам Кастадынам Шанковым. Больш за 7 дзён моя каманда з 5 чалавек старанна працавала, каб стварыць гэты фантастычны шэдэўр. Паверце, сабраць яго і зрабіць так, каб кожны з элементаў выглядаў як сапраўдны торт, было напраўду складана. Больш за 100 кілаграмаў мяса, малочныя прадукты, яйкі, соевая мука, а таксама 0 цукру і кансервантаў. Складнікі, што наўрад ці спадабаюцца аматарам салодкага, прыйшліся даспадобы сабакам. Чатырохлапы не маглі ўсядзець на руках у гаспадароў. Так хацелася паласавацца тортам з кнігі Гіннеса. Тысячы кавуноў і восеньскія дэкарацыі – вось што трэба для ідэальнага кадру. Прынамсі, так мяркуюць у шведскім горадзе Эстернерке. Па прыгожыя фотаздымкі для інстаграму там ездзіць на кавуновае поле мясцовага фермера Андыша Гаррисона. Мы подлічылі, што учора нас наведла каля 2000 чалавек, так што мы былі трохі заспетыя знянацку. Можам сказаць, што гэтыя сацыяльныя сеткі неймаверна развіліся за апошні час. Стужкі інстаграму, тыктоку сталі велізарнымі. Я думаю, у гэтым сакрэт нашай папулярнасці. Кавуновае поле пачыналася ў 2018 годзе з адной градкі, на якой фермер высадзіў 270 пладоў. Цяпер жа іх каля 7000, а таму лакацыю для ідэальнага восеньскага кадру хопіць кожнаму наведніку. Гэта вось мы ўбачылі, што цікавага робіцца ў свеце, але надышоў час дазнацца, што хвалявала насамрэч на гэтым тыдні беларусаў. Андрэй. А я вам і распавяду, калегі, я адмыслова для вас прашарсціў усе соцсеткі беларусаў і паглядзеў, чым жыве, чым дыхае наш народ, і вось распавядаю, пачынаем з Магілёва. Там у тэхналагічным універсітэце адкрылі выставу самых незвычайных чаго шпаргалак, якія адабралі ў студэнтаў калісьці падчас экзамена. Усе гэтыя экспанаты, яны сапраўдныя, ім больш за 15 гадоў, і збіраў іх адзін і той жа выкладчык з ВНУ. Вось паглядзіце, вы думаеце, гэта батон, а не гэта шпаргалка ўнутры яго. Найбольш уразілі ў батоне, у стельках адабутку, у акулярах, у нейкіх баначках, ну таксама ў шакаладцы. Ой, крэатызм. Это прыгажосць, так. Ёсць і больш простыя варыянты, там карысталіся і прыкладна мы у свае студэнцкія гады. Вось асабліва мне падабаецца такія акуляры, шакаладка. Акуляры, можа быць, таксама гэта ж тэхнічна, не, у акулярах нічога не клаў, але увесь час клаў недзе ў карманы, гармошкі, так, на нагу. Сабе чапляла з разінкай. Пісалася добра ўсё. Гэта калі пад спадніцу? Пад спадніцу, спадніца з разрэзамі, даўгая спадніца, і ты садзішся і пасля проста падглядваеш у шпаргалку, але калі я пісала шпаргалкі, я ўжо вывучыла весь матэрыял, які патрэбна было здаваць. На целе пісала, так. Так, я і на целе пісаў, на руках, на далонях, там. Гэта ж відаць. Є ж відаць, ну калі вот так, да. Дзесьці вот так, тоже трэш было такого. Добра, пераходзім далей. Мілата дня. Рубрика у горадні з'явілася новая зорка на вуліцах гэтага цудоўнага гораду. І гэта не блогер, не спявак, не помнік які-небудзь, а гэта всяго-напросто рыжы кот. Яго ўсё часцей, жывы рыжы кот, вось вы яго бачыце, яго ўсё часцей можна сустрэць на Савецкай вуліцы ў горадні і каля рэстарана «Бакст». У тик-ток ужо сотні гэтых відэа з удзелам пухнатага героя. І чым жа ён такі прыкметны? А чым жа ён такі прыкметны? Ён проста выходзіць на вуліцу з павадочкам і фоткаецца разам з гараджанамі і гасцямі сталіцы. З павадочкам, але адзіны. Але адзін. Ён можа дазволіць сябе пагладзіць, але праз хвіліну можа і укусіць. Кажуць, што ў яго ёсць гаспадыня, і мы яе там бачылі ў соцсетках, але гараджане жартуюць, што гэты кот, ён належыць не толькі гаспадыні, але і ўсёй
горадні. Ого. Такая милота. І цікаво, што выходзіць ён до рэстарану, знае До куды. ресторану, То есть, ведаеце, можна паласавацца. так, такая, можа, он неяк драбатвае пад рэстаран. Маеце Падаецца. хто-нибудь котика? У меня был кот у дзяцінстве, але ён хадзіў по балконах. Тады яшчэ не былі шклянымі балконы, і ён хадзіў і там скрадваў нейкую ежу у суседзяў. Ну, это классика. Не, я не маю. У моей хаце толькі одна Штось агульнае паміж котом твоим и мной есть. Рухаемся далей і у столицу. І там на вулицах знялі цудоўны тикток про тое, што такое Беларусь і беларусы. І вось хлопец выклаў відэа, якой падпісаў, як сказаць, што ты ў Беларусі, не гаворачы, што ты з Беларусі. Звярніце ўвагу, звычайныя ходнікі, не адасобленая як бы фізічна веласцежка, але глядзім, людзі ідуць паўсюль, аднак ніякім, ніводнай ножкай, ніводным боцікам не датыкаюцца веласцежкі. Вось такія дысцыплінаваныя ў нас наши суграмадзяне, скажем так. Можна яшчэ было расказаць пра светлафор. Ніколі Беларусь не пойдзе на чырвоны. Нават ноччу. Нават ноччу. Так, Шмат відэа ад беларускіх мігрантаў, дзе пустая дарога, кіламетр туды, нічога няма, ніякіх машынаў, і адзін чалавек стаіць каля чырвонага светлафора і чакае зялёны. Так, ну вось такія мы. Ну і каротенька ідзем далей. Відэа пра тое, як нашы беларусы слабавата пакуль што ведаюць нашу мову. Значит, блогер выклаў ролик, дзе ён піша якое-небудзь слоўца у сябе на паперцы, ходзіць па вуліцы, паказвае людзям і кажуць, ведаеце, што вы гэта ці не. Але пра гэта лепей не распавядаць, давайте лепей паглядзім і паслухаем. Увага на экран. Тому, кто откажет, что это такое, я дам 20 рублей. Поехали. Вообще без понятия, Может, что плащ? такое. Не плащ, далеко. Плащ. Я не знаю. Вы ведаете, что такое тлуш? Нет. Окей, Может, добро. плащ какой-то. Не Чому плащ? плащ. Другий раз. Я уже. вообще, если честно, в белорусском вот так вот. У бабули, может, шули тлуш. Не, вообще. Одежда какая-то, ну. Никто, на жаль, не ведает, что такое тлуш, тому 20-ка сыходить на корысть белорусизации. Подписывайтесь, тисните подобайк. Ну, відэа троху з адмоўнай канатацыі, Ну, так. але ведаеце што, калегі, справа ў тым, што непасрэдна мы, непасрэдна тут і зараз змагаемся з тым, каб нашыя малодшыя суграмадзяне Добра ведалі мову. І над гэтым мы і працуем. Так. Ну што ж, праз некаторы час чакаем Андрэя з каментарамі. Нагадаю, сёння мы пытаемся, што вы думаеце пра закрыццё і адкрыццё беларуска-польскай мяжы. Ці радуецеся вы, што мяжа зноў адкрытая? І наколькі для вас гэта важна? Ну і ці была для вас праблемай закрытая мяжа, ці ўганяла ў дэпрэсія думка пра тое, што з Беларусі ўсё складней выязджаць? Карацей, дзеліцеся сваімі каментарыямі і меркаваннямі. А вось пра дэпрэсію нам зараз раскажа доктар Андрусь Белавешкін. Цікавенька. З кожным годам у нас у жыцці становіцца ўсё больш і больш стрэса. Згодна даследаванням, за апошнія 20 год колькасць людзей, якія жывуць у стрэсе, узрасла з 26 до 48%. І, шаноўнае гаспадарства, далей будзе горш. Жыццё становіцца больш складаным, менш прадказальным, менш кантраляваным і будзе больш стрэсараў, з якімі мы сустракаемся кожны дзень. Але не спяшайцеся сабе хаваць. Падумайце аб тым, што стрэс гэта найперш энергія. Менавіта аб гэтым сёння мы і распавядзем. Мяне завуць Андрусь Белавешкін, я лекар, кандыдат медычных навук і вельмі люблю рабіць усе рэчы і людзей вакол сабе здаравей. А мяне завуць Надзея Дамкоўская, і ўжо 7 гадоў я ствараю праекты для фізічнага і ментальнага здароўя беларусаў. Гэта праграма без рэцэпту. І сённяшняя тэма пра стрэс. Мы тут сабралі цэлы шэраг мітоў пра стрэс ад усіх тых людзей, якія кожны дзень пражываюць стрэс і не ведаюць, што рабіць. Пачнем з першага міта. Гатовы? Ці праўда, ці не, што алкаголь здымае напружанне? Вельмі часта пачынаецца менавіта з гэтага пытання. І лічбы тут не хлусяць, таму што Беларусь у сусветным топе па спажыванню алкаголя і па суіцыдам таксама. То беларусы п'юць шмат, часта і, напэўна, лічаць, што гэта ім дапаможа. Дрэнныя навіны гэта насамрэч не дапаможа, а зробіць праблемы яшчэ больш глыбейшымі, яшчэ больш шырэйшымі праблемамі. Насамрэч, гэта не проста алкаголь, гэта цэлы шэраг такіх вось не зусім карысных актыўнасцяў, як эскапізм. Ой-ой-ой, што гэта за слова? Эскапізм, калі нам хочацца збегчы. Тая рэчаіснасць, дзе адбываецца стрэс, становіцца нам непрыемна, некамфортна, мы не кантралюем. І нам хочацца змяніць свой стан свядомасці
і збегчы ў нейкую віртуальную рэальнасць. Неважна, што гэта заесці, пачаць запойна глядзець серыялы, выпіць. І ў гэтай рэальнасці стрэс становіцца больш слабым, мы больш дужыя, мы з усім спраўляемся, і нам там прыемна знаходіцца. Але наша іншая кропка застаецца зусім безабаронная ў гэтай рэчаіснасці. І стрэс, насамрэч, толькі ўзмацняецца. Робім вывады. Алкаголь не дапамагае для стрэсу. Выкідаем гэтую картку і ідзем далей. Гэта быў фрагмент новай праграмы Белсату без рэцэпту. Яе вядоўцы доктар Андрусь Белавешкін і Надзея Дамкоўская. Дарэчы, менавіта сёння ў Надзеі дзень народзінаў. Нашы шчырыя віншаванні, Надзея. Ну і мы пераходзім да адной з галоўных тэмаў нашай сённяшняй праграмы. Яна вельмі перагукаецца з пытаннем, якое мы сёння задаем гледачам. Нагадаю, нам цікава, як вы ставіцеся да адкрыцця мяжы і ўвогуле да гэтай незвычайнай сітуацыі. Ну і прапануем паразмаўляць пра гэта. І з намі на сувязі Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аглядальнік. Вітаем вас, Александр. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый ранец. Добрый ранец. Вітання, добрый дзень. Чаму Польшча ўсё ж вырашыла адкрыць мяжу? Якія фактары маглі паўплываць на гэтае рашэнне? Я думаю, там шэраг фактараў. Ну, перш за ўсё, гэта і агульны палітычны кантэкст, бо ўсё ж такі быў пэўны ціск відавочна з боку Кітайскай Народнай Рэспублікі, якая зацікаўлена ў тым, каб гэтая мяжа была адчынена для транзіту. Гэта таксама важная мяжа для еўразвяза у гандлёвым, эканамічным, у эканамічным сэнсе. Ну і таксама гэта эканамічныя інтарэсы Польшчы, яны таксама прысутнічаюць. Акрамя таго, тыя галоўныя фактары, галоўны фактар небяспекі, пра які казалі, менавіта вучэнне Захад-2025, яны скончыліся. Ну і відавочна там былі нейкія перамовы паміж Мінскам, Варшавай, магчыма, пры пасярэдніцтве Кітая, хутчэй за ўсё, пры пасярэдніцтве Кітая. Урэшце рэшт было прынята рашэнне гэтую мяжу адчыніць. Адкрытае пытанне, яно па-ранейшаму застаецца, што паабяцаў беларускі бок, ці паабяцаў увогуле, ці будуць яшчэ нейкія крокі з беларускага боку, якія, так бы мовіць, захвоцілі Польшчу адчыніць мяжу. Тут мы пакуль гэтага не ведаем. А ці можна сказаць увогуле, што гэта працяг нейкай больш шырокай стратэгіі Варшавы ў дачыненні Беларусі і рэгіёну? Так, это сапраўды спроба паўплываць. Это відавочная спроба паўплываць на сітуацыю на Беларусі, на беларускія ўлады. Як вядома, механізмаў уплыву іх жа няшмат. І вось зачыніць мяжу, гэта сапраўды балюча. Урэшце рэшце, гэта быў паспяховы крок для Варшавы. Пакуль не бяруць адказаць на гэтае пытанне, паколькі не зразумела, што ўрэшце рэшт будзе. Ці будуць усё ж такі адпушчаны палізняволеныя, вызваленне якіх патрабавала Варшава. Той жа журналіст Пачовут, пакуль пытанне адкрытае, была сустрэча, так, з ім сустрэліся, сустрэча была з ім магчымая у Анжэлікі Борыс, але ці выпусцяць яго ўрэшце рэшт пытанне пакуль адкрытае. Магчыма, нейкія абяцанні з боку Мінска былі, і гэта пытанне часу. Іншая справа — гісторыя з нелегальнымі мігрантамі. Што будзе адбывацца? Ці зменшыцца колькасць, альбо не зменшыцца колькасць? Гэта будзе трэба паглядзець у дынаміцы. Калі сапраўды нікога не адпусцяць, першае, а другое, і колькасць нелегальных мігрантаў не зменшыцца, і напружанасць на мяжы застанецца, ну тады можна будзе сказаць, што гэты механізм зачыніць мяжу, ён аказаўся неэфектыўным. Ну, тут трэба паглядзець і пачакаць развіцця падзеяў. Калі Польшча закрывала мяжу, Дональд Туск заявіў, што гэта неабходная мера дзеля бяспекі, а іншыя палітыкі падкрэслівалі, што пакуль рэжым Лукашэнкі не зменіцца, ніякіх паслабленняў не будзе. Як гучаць гэтыя словы сёння, калі мяжа зноў адкрываецца? Ну, яны выглядзяць, скажем так, гучаць яны неўпэўнена. Ну, калі паглядзець на сітуацыю, кардынальным чынам яна не змянілася. Ну, добра, апошнімі днямі сапраўды не было нейкіх залётаў дронаў на тэрыторыю Польшчы. Так, гэтага не было. А ў астатнім, у пытаннях бяспекі, кардынальна нічога не змянілася. Ну так, гэтыя вучэнні яны прайшлі, але большасць назіральнікаў не разглядалі гэтыя
вучэнні як такую ўжо велізарную небяспеку, хаця б таму, што рэальных магчымасцяў для таго, каб паспрабаваць сур'ёзную ваенную аперацыю супраць Польшчы альбо іншых краінаў НАТО ў Расійскай Федэрацыі на дадзены момант няма. І акрамя таго канцэнтруецца Расія ўсё роўна зараз на іншае, то бок на фронт ва Ўкраіне. То бок я не бачу ў прыватнасці нейкіх кардынальных зрухаў і паляпшэння становішча вось за гэты час. Так што пакуль гэтыя заявы, вельмі жорсткія заявы, якія рабіліся на фоне таго, што адбылося потым, яны выглядаюць неўпэўнена. Але я дапускаю, што мы яшчэ не ўсё ведаем, магчыма, ёсць пэўныя дамоўленасці пры пасярэдніцтве Кітая, іх патрабаванні Польшчы будуць выкананы, можа, будуць выкананы праз нейкі час, каб гэта не выглядала так, што на Лукашэнку націснулі, і ён ўсё выконвае. Так што, так бы мовіць, зрабіць трошкі элегантна. Вось можна ўявіць себе гэта так, што Андрэй Падчобут выйдзе, але вось не ў кантэксце мяжы, можа, праз тыдзень, праз 2 тыдні. Все зразумеюць так, што гэта прайшло праз дамоўленасці, але пройдзе ўжо пэўны час, і тэма не будзе заваёўваць такой увагі, і Лукашенко можа будзе сказаць, гэта не мае нейкіх адносінаў, ніхто на мяне там не ціснуў. Глядзіце, Александр, а вось ці можна паразмаўляць пра нейкую палітычную каардынацыю? Вось, напрыклад, калі Варшава зрабіла гэты крок па закрыццю мяжы з Беларусю, Літва і Латвія таксама пачалі разважаць пра падобны крок. Так вось што гэта? Ёсць каардынацыя паміж суседзямі, ці гэта нейкая самастойнасць? Координация, конечно, есть, але рашэнне ўрэшце рэшт прымае кожны сам. Мы ж бачылі, вось нават была вялікая розніца ў дыскусіі паміж Літвой і Латвіяй. Латвія, там гаворка, там сапраўды абмяркоўвалася гэтае пытанне, каб зачыніць мяжу. Літва на гэты крок не пайшла ў тым ліку, што ёсць і пэўныя эканамічныя інтарэсы. Вось на гэты момант, пакуль была зачынена польская мяжа, літоўская мяжа Беларусі і Літвы набыла яшчэ большее значэнне, і з эканамічнага пункту гледжання гэта для Літвы зразумела добра. Так што ў гэтым сэнсе, канешне, ёсць каардынацыя дзеянняў, але ўсё ж такі нацыянальныя інтарэсы застаюцца нацыянальнымі інтарэсамі. Якая роля эканамічных сувязяў, напрыклад, транзітных маршрутаў або гандлю у прынятым рашэнні адкрыць мяжу? Я думаю, што роля насамрэч цэнтральная, і гэта міжнароднае пытанне. Канешне, пакуль мяжа была зачынена, гэта было эканамічныя страты былі відавочныя для Польшчы, эканамічныя страты былі відавочныя для Беларусі, хаця Лукашенко і падкрэсліваў, што гэта ўвогуле невялікая праблема, нічога там такога надзвычайнага няма. Не, насамрэч гэта ўсё было сур'ёзна і было бачна і па беларускай дзяржаўнай прапагандзе, па афіцыйным заявам, што гэта сітуацыя, у якой яны вельмі нервуюцца. Яна ім не падабаецца. Што тычыцца Китая, у пытаннях транзіту кітайскіх тавараў у Европу, гэта фактычна галоўная мяжа. І з гэтым звязана такая актывізацыя Кітайскай Народнай Рэспублікі. Я думаю, што калі з беларускага боку былі даны нейкія абяцанні, якія яшчэ будуць рэалізаваны, дык пад гарантыю Китая. А тое, якія яны могуць быць, мы будзем проста назіраць у бліжэйшы час. Гэта, прынамсі, колькасць нелегальных мігрантаў. Якая яна будзе? Яна будзе заставацца на сённяшнім узроўні, яна будзе павялічвацца, яна будзе змяншацца. Хутчэй за ўсё, яна будзе змяншацца ў любым выпадку, бо мы ўваходзім у халодныя часы году, і ў халодныя часы звычайна колькасць нелегальных мігрантаў скарачаецца. Калі сітуацыя ўсё ж такі істотна палепшыцца і міграцыйны крызіс больш-менш скончыцца, можна будзе сказаць, так, Польшча нечага дасягнула тым, што яна зачыняла мяжу. Александр, вось мы ведаем, што днямі была такая заява польскага МЗС аб тым, што мяжа адчыняецца і запрашаюць усіх палякаў вярнуцца да Польшы. Вось якая тут можа быць логіка, гледзячы бяспекі? Ці не будзе так, што палякі вярнуцца, мяжа зноў закрыецца і ўсё, хто застаўся, той застаўся?
Гэтыя заклікі яны ж былі раней, яны сведчаць пра тое, дарэчы, што сур'ёзных зрухаў у беларуска-польскіх стасунках у бліжэйшы час чакаць не трэба. Дуже шмат было розных дыскусій наконт таго, што Лукашенко сапраўды жадае палепшыць стасункі не толькі са Злучанымі Штатамі, но і з Еўропай і перш за ўсё з еўрапейскімі сваімі суседзямі. Гэта значыць Польша, перш за ўсё Польша. І вось калі мяжа адчыняецца, але нягледзячы на гэта, амаль першая заява, якую польскі бок робіць у дачыненні да Беларусі, гэта заклік да ўласных грамадзянаў пакінуць як мага хутчэй тэрыторыю Беларусі, ну гэта не сведчыць пра тое, што стасункі могуць палепшыцца. Я мяркую, што вось гэты інструмент зачынення мяжы, ён можа быць і ў будучым выкарыстаны. Я думаю, што ў Варшаве будуць рэфлексаваць тое, што адбылося, ці было гэта эфектыўна і неэфектыўна, што было зроблена дакладна, што было зроблена, можа, не вельмі упэўнена. Но бачна было адно, што вось зачыненне мяжы гэта тое, што застаўляе беларускі бок хвалявацца і хаця б ісці на нейкія крокі. Магчыма, і сустрэча Анжэлікі Борыс і Андрэя Падшобута бы і не адбылася гэтая сустрэча, калі б не была зачынена мяжа. Тут пытанне хутчэй у тым, гэта адзін вынік для Польшчы з таго, што была зачынена мяжа, альбо гэта толькі такі прамежкавы крок, пасля якога пойдуць нейкія іншыя крокі, якія узгаднілі бакі. Ну, вось у дасягненні да ўсяго вышэйсказанага, Александр, узнікае такое пытанне: а ці ёсць штосьці, ці, мабыць, хтосьці, хто можа спыніць вось валну гэтых нелегальных мігрантаў, якой Лукашенко жангліруе, калі вось сітуацыя з мяжой не дапамагла? Тут, ізноў жа, праблема ў тым, што гэта не толькі гульня Лукашэнкі. І тут яшчэ вялікае пытанне, наколькі актыўна Лукашенко у гэтым удзельнічае. Вядома, што Крэмль у розных кантэкстах выкарыстоўвае тэму нелегальнай міграцыі, бо ведае, што гэта распальвае варожасць у еўрапейскіх краінах, гэта ўзбуджае незадаволенасць, гэта адцягвае ўвагу ад Украіны і іншае. То бок тое, што можна ўплываць у патрэбным рэчышчы на еўрапейскія краіны з дапамогай нелегальнай міграцыі, гэта вядомая гісторыя, і Расія, відавочна, гэта выкарыстоўвае. Роля Лукашэнкі, яна можа быць і актыўнай, але яна можа быць і досыць пасіўнай. Мы не ведаем гэта, дарэчы, да апошняга. Ён, можа, і быў бы і не супраць спыніць гэта ўсё, але калі задачы пастаўлены ў Маскве, то тут ён мала што можа сказаць. Но ізноў жа, я мяркую, што ўсё ж такі лічбы зменшацца ў любым выпадку, а далей гэта ўжо пытанне для экспертаў, якія павінны даць сваю экспертызу і сказаць, гэта сезонныя з'явы альбо рашэнне ўладаў. Згодны з вами. Александр, дзякуй вялікі за цікавую і глыбоко аналітычную размову. Дзякуй, добрай раніцы. Ну, а я нагадаю, што мы пра адкрыццё і нават пра закрыццё мяжы размаўлялі з гісторыкам і палітычным аглядальнікам Александром Фрыдманам. А ты ведаў, што пакуль мы тут размаўлялі з гасцямі, Каця Раецкая сама дае інтэрв'ю. Цікава, у гэты час? А з так. кім? Каму? Мікіту Мелказёрову. Можа, давай паглядзім? Давайте паглядзім разам. Редкі ад прэзідэнта. Все, мы ўсе памрэм. Моя харызма гэта не пра прыгажосць, моя харызма гэта пра лылы. Эй, ага. Что вы робите? Это что вы? Вось гэта і будзе... Матка боска. Гэта перадача «Мова на новы». До нас прыйшла... Ты моя калега, атрымліваецца, да? Толькі на гэты час. Ну, добра. Вядоўца раніцы на Белсаце Кацярына Раецкая. Дзякуй, што ты з намі. Дзякуй вам за запрашэнне. У меня важное для себе пытанне. Скажи мне, калі ласка, як гэта праснуцца каля 5 раніцы і не звярнуць сець? У 3:55, калі быць шчырай. Гэта больш прыемна, чым прачынацца, напрыклад, о 7 ці там о 6.
Яшчэ постапокаліптычны кіберпанк. Скажи, раніцай. Постапокаліптировали, Ну, ви зрозумілі, який вайб сьогодні буде у гэтага ефіру? Бо ёсць нейкі час у раніцу, калі арганізм яшчэ не разумее, яму ўсё экстрым, усё адреналін. А вось калі гэта пра 7 ці пра 8, вось гэта самае цяжкае. А атрымліваецца, што у вас мотор каля 7, да? Каля 7 ці каля 8, залежыць ад таго, які сезон. У тебе, ну, ёсць сігнал нейкі ад арганізму, што, Кацюха, нешта не тое адбываецца? Гэта бывае, хутчэй, калі другой дзень, напрыклад, да нядзелі ўжо цяжэй, але, ну, трэба прыкласці больш нейкіх высілкаў. Напрыклад, там, не есці нешта на ноч, ці там не чытаць, як я люблю, напрыклад, там, да 1 гадзіны ноч я чытаю, а пасля, там, 3:55 трэба ўставаць. Вось гэта не вельмі, але, ну, як ёсць. Людзі, якія працавалі ў кадры, прафесійна, не так, як я, са школы, на тэлевізоры, сур'ёзныя людзі, вось такія, як ты, кажуць пра кайф ад жывога этэру. Ці гэта сапраўды так? Так. Гэта, ну, калі б мы былі, там, не ведаю, Савецкая Беларусія, тады б я казала, што гэта як нібыта космас. Але гэта сапраўды такі канцэнтрат адреналіну ў гэтыя гадзіны, там, 1 ці 2 ці нешта, гэта ні з чым не магу я параўнаць. Мабыць, калі б там парашут ці нешта, ці вось той самы космас, мабыць, я б магла параўнаць. Все-таки мы вернусь на Савецкую Беларусь. Так. Але... Школу не вытравіш, Катя. Але ўсё ж такі гэта нешта, што адбываецца з кожным, хто сядзіць у апаратнай, ці з вядоўцамі, ці з гасцямі. Госці проста неяк хвалююцца, а вядоўцы і тых, хто працуе па-за кадрам, вось гэта абсалютна іншае адчуванне. І ты не разумееш, ты можаш рабіць у гэты час усё што заўгодна, а потом глядзець на сябе, то была я, гэта была я. Наколькі дзіўна для сябе было, моя асацыяцыя заўсёды, што Раецка гэта такая тэлевізійная істота. У добрым сэнсе. Я заўсёды імкнуся да гэтага, бо гэта іншая энергія. Вось вы любіце казаць пра YouTube, што гэта драйв, што гэта новае, што гэта спрабаваць. Я бачыла розныя інтэрв'ю, якія вы бераце адзін у аднаго. Але YouTube гэта YouTube, а тэлебачанне гэта структура. Структура. І я люблю, калі структура пашыраецца, вось, і калі ўсё такое вялікае, калі пляцоўка вялікая, аператараў шмат, калі ўсё працуе. Ну, я так люблю, ну, не заўсёды так атрымоўваецца. Ну, і жывы эфір. Жывы эфір, я задаю гэта пытанне заўсёды. Ну што, як? Вось вы адчуваеце гэта? Бо бываюць нейкія там цяжкасці падрыхтоўкі на розных праектах, але жывы эфір замяняе ўсё. Людзі такі, о, гэта было яно. Ну вот, кстати, дарэчы, я сам сёння весь час думаў, а як уставаць, як мы прачнемся? Як ты паўстала сёння? Добра? Я вельмі добра ўстала, таму што я амаль не лажылася спаць. Я амаль не спала. Я хвалявалася і рыхтавалася. Якая прыгажуня, пабачце, а? Як быць прыгожым? Не спаць. Ну, мы нагадаем, што вы глядзіце раніцу з Белсатам. І побач з намі Андрэй, і гэта значыць, што надышоў час на вашы каментары. Цікава. Так, нагадаю, што сёння мы гаворым пра адкрыццё мяжы і вось аб чым пішуць. І вось аб чым пішуць. Вельмі шмат каментароў, гэта сапраўды важная тэма для нашых гледачоў. Адзін з каментарыяў пішуць, што ёсць адчуванне, што недарма ўлады Польшчы папярэдзілі, а ўлады Польшчы папярэдзілі аб том, каб палякі выехалі з Беларусі, што ўлады Польшчы папярэдзілі пра неабходнасць пакінуць Беларусь. Калі мяжу зноў перакрыюць, то нельга будзе наракаць, што не папярэджвалі. Сапраўды папярэджання было, што мяжа можа яна адкрылася, але можа так жа і закрыцца адным днём. Зноў. Так. Далей нам пішуць, што галоўнае, што ёсць у адкрыцці мяжы, гэта піша наш главны чатланін. Вожык Патрыёт піша, што гэта наяўнасць магчымасці пабачыць сваіх сваякоў за мяжою. Цудоўна. Або у Беларусі. Пішуць нам пра тое, што нарэшце прачнулася і кантрабанда, якую не хочацца губляць, ну не без гэтага. Дарэчы, яна і не спала, мабыць. Кантрабанда. Ну так да, кантрабанду не возяць праз, напэўна, мяжу. Так, ну возяць, але дзесьці праз якія дыркі. Так, ну і пройдземся па іншых тэмах. Шмат у нас каментароў пра ботаў. Мы ў пачатку праграмы размаўлялі пра ботафермы, ботаў і гэтак далей. І, уласна, пагаварылі пра іх, і яны прыйшлі к нам у чаце. І ботікі заглянулі. І яны заглянулі ў наш чатик. Это ўжо добрая традыцыя. Апошнія некалькі 5-7 праграмаў да нас заўсёды ў нейкі момант налятаюць боты і пішуць: триггернули нас. Прывітанне ботам. Дзякуй вялікі, што вы з намі. Дзякуй вялікі, што пішаце каментары і дапамагаеце прасоўваць нашае відэа. І я за ўдзячнасць вам за тое, што вы там нам дапамагаеце, абавязкова куды плаціць грошы. А давай, эфірны час каштуе больш за грошы, таму, але мы ім гэтым і адплацім.
Пишет нам одна комментаторка: «Спасибо моему уважаемому президенту, что он не уничтожил русский язык и сохранил белорусский». Оказывается, сохранил белорусский. Но почему дивно. на белорусском, очень навязчиво языке, вещают только противники нашего президента? Навязчиво? Очень навязчиво. Народной Мы мове. просто вещаем, Люди просто размаўляем добрые, по-беларуску, потому что это наша родная мова. Так, вітаюць моих дорогих коллегаў. Так. Олега і Свету напишут: вітаем Свету і Олега, вітаем наших чапланаў. Вітаем. Так, дякую, что размаўляеце на мове. І Дудинского научили, молодцы, написали нам. Так. Зусім не цяжка. Так. Титкову привітання. Дякую вам вялікі за падтрымку. Адзначили мою кашулю, сапраўды такая нічога файная. Боже, у кветочки. Так, ідем далей. И вот еще один ботик, до речи, написал: какая-то секта, честное слово. Чому ти Про нас? Про нас, бо у нас все по-белоруску. А, мы секта. Так. Ага, так, мы, цікава. да, секта. Ну, мы и есть секта. Сябры, ну мы у нейкім сэнсе мы секта, мы як сям'я, а гэта ж ўсё ж таки, ну, больш бліжэйшае, больш роднае, больш цікавае. Таму, калі вы хотите так гэта называць, ну, няхай будзе так. Але у нас все по-доброму и по-тёпламу. По-сямейнаму. Да, ось так. Ну, лепей бы мафия б назвали, так прыемней троху, чым секта. Яшчэ і па ўзроўню. Так, больш сур'ёзна. Лепей бы не ставили горшок у вогнішча. Ну и закончим про мяжу. Специально для мяжи, пише нам комментатор, трэба скрыжаваць вартаўнічага сабаку і труса, які будзе не толькі даганяць парушальніка, але і караць. Ну, то и... Ну, цікава, што сказаць, што адказаць. Дзякуй, усё, што можам адказаць, што пішаце нам. Праз гадзіну мы зноў будзем чытаць вашыя адказы. А да нас вельмі хутка далучыцца другі госць, а дакладней госця. Але перад тым, як яна да нас падключыцца, хачу нагадаць пра чалавека, які вельмі шмат зрабіў для Беларусі. І цяпер, як і тысячы другіх, як Мікалай Статкевіч, як Марыя Калеснікава, застаецца за кратамі. І літаральна пару дзён таму у яго быў дзень народзінаў. Я кажу пра Алеся Бяляцкага. Алесь Бяляцкі адзін з самых вядомых беларускіх праваабаронцаў. Ужо з маладых гадоў актыўна ўдзельнічаў у культурніцкім і грамадскім жыцці Беларусі. Бяляцкі быў адным з заснавальнікаў таварыства беларускай мовы, удзельнічаў у адраджэнскім руху канца 1980-х, кіраваў літаратурным музеем Максіма Богдановича ў Менску. Але найбольш вядомы як заснавальнік і кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна», што дапамагае ахвярам палітычных рэпрэсіяў, назірае за выбарамі і збірае інфармацыю пра парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. За сваю дзейнасць Алесь Бяляцкі неаднаразова пераследаваўся ўладамі. Ён адбыў некалькі тэрмінаў зняволення, але працягваў сваю працу, таму стаў сімвалам мужнасці і вернасці ідэалам свабоды. У 2022 годзе, застаючыся за кратамі, ён стаў лаўрэатам Нобелеўскай прэміі міру разам з расійскай арганізацыяй «Мемарыял» і Украінскім цэнтрам грамадзянскіх свабодаў. Гэта прызнанне ягонай шматгадовай працы дзеля правоў чалавека. 25 верасня Алесю Бяляцкаму споўнілася 63 гады, і ўжо 5-ы раз ён сустрэў дзень народзінаў за кратамі. Сёння імя Алеся Бяляцкага гучыць ва ўсім свеце як голас Беларусі, якая змагаецца за годнасць, свабоду і правы чалавека. Яшчэ раз нагадаю, 25 верасня у Алеся Бяляцкага быў дзень народзінаў. І з намі на сувязі праваабаронца «Вясны» Марына Кастылянчыкава. Марына, добрай раніцы, вітаем вас. Марына. Прывітанне. Адкажыце, калі ласка, а вось ці ёсць у Алеся некі найбольш буйны праект ці ўчынак, які больш за ўсіх за астатні паўплываў на жыццё беларусаў? Ці можна аб гэтым разважаць? Ну, напэўна, на маю думку, гэта будзе ўсё ж такі стварэнне праваабарончага цэнтра «Вясна» разам з паплечнікамі ў 1996 годзе. У наступным годзе ўжо «Вясна» будзе адзначаць сваё 30-годдзе. І мне падаецца, што гэта той праект, які стаў такі, па-першае, шырока вядомы, па-другое, гэта арганізацыя, наша арганізацыя, яна рэспубліканская, у ёй ёсць рэгіянальныя філіі, і такім чынам мы ахопліваем амаль усю Беларусь у дапамозе людзям
у абароне іх правоў. Вось. І, канешне, Алесь гэта быў і ёсць той чалавек, які гэту арганізацыю заснаваў, які гэтай арганізацыяй кіраваў. Ну і тое, што вясна пасля таго, як ужо другі раз Алесь быў арыштаваны і кінуты за краты, працягвае сваю працу, гэта таксама, я лічу, яго заслуга, таму што ён змог сабраць каманду людзей, якая працягвае сваю працу і сёння. А скажыце, калі ласка, а што ў Алесю і ягонай дзейнасці вас найбольш уражвае і натхняе? Ну, гэта, напэўна, тое, што ён паслядоўны ў сваіх каштоўнасцях, ён іх транслюе і трансляваў на ўсіх пляцоўках, дзе меў магчымасць выступаць. І зразумела, што Алесь гэта той чалавек, які нясе вось такі свет для беларускага грамадства. І таксама гэта пра тое, што Алесь натхняе іншых на абарону правоў чалавека. І менавіта за гэта ён і быў пакараны, і менавіта за гэта ён неаднаразова быў узнагароджаны на розных узроўнях. Вось. Ну і, канешне, вось Нобелеўская прэмія міру гэта, напэўна, такое вялікая адзнака яго ўноску ў абарону правоў чалавека. Не толькі ў Беларусі, але і ў свеце, таму што ён не цураўся і наўпростай працы з беларусамі, і таксама ён неаднойчы быў у розных місіях, у розных краінах з тым, каб і казаць пра парушэнне правоў чалавека ў тых краінах, дзе ён быў, і ці ён там назіраў, напрыклад, нейкія працэсы. Добра, Марына, а вось калі віншуюць чалавека са святам, з днем народзінаў, заўсёды ўзгадваюць нешта такое цёплае, альбо як усё пачыналася. Вось цікава, як пачыналася вашы ўзаемаадносіны, калі вы пазнаёміліся, дзе, якія былі вашы першыя ўражанні ад Алеся? Першы раз я яго пабачыла ў 2011 годзе. Я тады навучалася на школе летняй па правах чалавека. Ён быў адным з выкладчыкаў у гэтай школе. Ну і, канешне, ён такі быў выбітны чалавек, прыцягваў увагу, харызматычны. І, канешне, ён нам распавядаў пра свой шлях да праваабароны. Я дагэтуль памятаю і студэнцкія часы, пра якія ён тады казаў, і пра нейкія падпольныя выдавецтвы, дзе ён таксама займаўся прасоўваннем дэмакратыі і правоў чалавека і гэтак далей. І пасля гэтага дзесьці праз месяц ён быў затрыманы па першай крымінальнай справе, і другі раз, я таксама дакладна памятаю гэты дзень, мы былі з Настай Лойка, якая ў той час працавала ў вясне, а зараз, на жаль, таксама знаходзіцца за кратамі. І мы тады былі з ёй разам, і ёй патэлефанавалі, сказалі, што Алесь вызвалены і едзе ўжо ў Мінск. І мы дзесьці праз гадзіну сустракалі яго на пероне станцыі Інстытута культуры. І, канешне, там было вельмі шмат журналістаў. Я не была дастаткова блізкай да Алеся, зразумела, што я проста паглядзела на гэта звонку, але гэта таксама такое вельмі яскравае ўражанне ад таго, як чалавека сустракалі. І, канешне, там былі супрацоўнікі міліцыі, яны былі моцна заўважныя, але тых людзей, якія шануюць Алеся, было нашмат болей. І, канешне, гэта была такая вельмі яркая падзея, і, на жаль, напэўна, сёння мы не можам казаць, што таксама зможам сустрэць Алеся, прынамсі, ўнутры Беларусі. Марына, калі ўжо мы закранулі ўспаміны, можа, ёсць што-небудзь такое смешнае, цёпла, смешнае, чым можам узгадаць пра Алеся? Конечно, я могу казаць толькі пра свае толькі ўспаміны, напэўна. Але я памятаю, як Алесь запрашаў нас святкаваць каляды да сябе на лецішча, і мы бралі такія ватрушкі, тыпу як санкі, каталіся ўсе па чарзе з горкі. Гэта было вельмі весела, і вельмі так запамінальна. Такая цёплая была атмасфера, і, канешне, потым ён нас частаваў усялякімі прысмакамі. І таксама это, напэўна, пра тое, што варта
варта згадаць па восені Алесь на лецішчы вырошчваў не толькі кветкі, але ён так вось даволі шмат вырошчваў розных сартоў кветак, але ён вырашваў і гародніну і садавіну. Вось, і па восені вельмі часта ён прыносіў на наш мінскі офіс гарбузы і раздаваў кавалкамі, тому што гэтыя гарбузы былі значна вялікія, такія агромістыя. І ён вось частаваў кавалкамі гэтых гарбузоў калегаў, ну і тых, хто прыходзіў да нас па дапамогу і так далее. І вось, напэўна, гэта таксама стала такой натхняльнай для нас рэчу, таму мы вось у гэтым годзе вырашылі ў Варшаве зладзіць такое, ну, невялічкую акцыю салідарнасці з Алесем, і ў яго дзень народзіна ў карме раздавалі таксама гарбузы, працягваючы яго такую добрую, цёплую традыцыю. О, гэта неверагодна. А скажыце, калі ласка, мы ж ведаем, што Алесь зараз за кратамі. Ці ёсць свежыя навіны пра стан Алеся ў турме? Ці ёсць магчымасць падтрымаць Алеся? І як гэта можна зрабіць? На жаль, простай сувязі з Алесем зараз няма. Ну, зразумела, што ён, як шматлікі іншых палітвязняў, утрымліваецца ў такіх вельмі суровых умовах, абмежаваннях, і ў тым ліку на карэспандэнцыю звонку. Вось, і таму вось я таксама згадваю, калі ён быў у першы тэрмін, што было шмат вельмі паштовак з розных куткоў краін і з розных краінаў таксама, якія дасылаліся яму людзьмі салідарнымі і гэтак далей, на розных абсалютна мовах, то цяпер нельга казаць, што гэта магчыма, на жаль. Вось, і з таго, што мы ведаем, напэўна, гэта таксама не шмат. Мы ведаем, што ён знаходзіцца вось у горкаўскай калоніі, якая лічыцца адной з самых суровых, што ён, як і іншыя вязні, ходзіць на працу, і таксама вось вызвалены не так даўна Зміцер Кучук казаў пра тое, што Алесь перанёс аперацыю на назе. Вось, ну, напэўна, гэта вось тое, што мы на дадзены момант ведаем. Ну, і, канешне, мы спадзяемся, што ён там трымаецца і не здаецца, і што здароўе яго таксама будзе вытрымліваць тыя выпрабаванні, якія яму вось зладзілі ўлады. Марына, ну, зразумела, што ўсе мы, усе і кожны верым у тое, што гэта калі-небудзь скончыцца і як мага хутчэй. Вось, ці былі ў вас нейкія моманты, калі вы думалі пра тое, як будзе сустракаць пасля вызвалення, як будзеце сустракаць Алеся пасля вызвалення? Што гэта будзе? Ну, такі, можа, нейкі агульнае пытанне, але ўсё ж такі. Як вам вось бачыцца гэты момант? Ну, канешне, цягам часу гэта вельмі па-рознаму уяўляецца, таму што калі гэта было адразу пасля затрымання і было такое адчуванне, што змены могуць наступіць вельмі хутка, то, канешне, мы как бы разлічвалі на тое, што і на той час шмат хто яшчэ заставаўся ўнутры краіны, што гэта можа быць нейкім такім чынам, як было і ў папярэдні раз. Але, канешне, на жаль, зараз амаль уся каманда вясны у эміграцыі, 4 нашых калегаў па-ранейшаму застаецца за кратамі, у тым ліку Алесь. Вось, і мы іх вельмі чакаем на свабодзе, і гледзячы на тыя тэндэнцыі, якія зараз адбываюцца, напэўна, мы можам казаць, што калі Алесь будзе вызвалены, хутчэй за ўсё яго таксама наўпрост выкінуць з краіны. Ну і я спадзяюся, што мы зможам сустрэць яго тут у Вільні. Вось, але час пакажа. Канешне, мы хочам, каб гэта адбылося як мага хутчэй, таму што ёсць разуменне, што праваабаронцы гэта тыя людзі, якія могуць працягнуць сваю працу па абароне іншых і адстойванню іх правоў. Вось, ну і тым больш такая выбітная асоба, як Алесь Беляцкі. Але зараз толькі чаканне, на жаль. Дзякуй вялікі, Марына. Дзякуй вам за размову. Нагадаю, пра Алеся Беляцкага нам распавядала Марына Кастылянченка, праваабаронца вясны. Ну і вось так за цікавымі размовамі мінула першая частка нашай праграмы. Ну і зараз варта расказаць, што чакае гледачоў далей.
Дзіўныя паводзіны Сергея Ціхановскага, ці варта звяртаць на іх увагу? Забароненае мастацтва. Свабодны тэатр святкуе юбілей. Беларускія выставы ў еўрапейскіх краінах. Ці цікавяцца замежнікі нашымі мастакамі? Летні лагер для беларускіх дзяцей. Уражанні і парады. Ну і мы абавязкова будзем чытаць вашы каментары. Пішыце, што вы думаеце пра тое, што кажуць нашыя госці. Пішыце пра ваш погляд на сітуацыі, якія мы абмяркоўваем разам з вамі. Ну, карацей, мы чакаем вашыя меркаванні, але прапануем на некалькі хвілін забыцца пра палітыку і згуляць у музыкальны квіз разам са спевачкай, мэріем і вядоўцамі Хай-Так ТВ. А мы зараз тебе трошки поганяем по матчасці. Потому что треба спевать белорусские песни нельзя просто так. Потому что у нас есть... Ты пусть совет проси. У нас должна быть в кадре активность с гостем. Да. Так, погнали, Михайло, У нас давай. треба здогадаться песню по выявах. Это такий ребус. На интеллектуальный, разумеешь? А на белорусском или на русском? Песни разные, но песни все белорусские. Как картинка. Спасибо. Можем перейти на какой-нибудь другой язык. Смотри, первая картинка, а мы потом волшебный оператор нам и монтажер добавит. Смотри, что это за песня? Ребус. Я сам забыл. Что это за песня, Миха? Сейчас. Мы эту песню сегодня называли уже. Котенок. Вот так. Это чужое докладно есть. Другое Здравствуй, чужая. Здравствуй, чужая. Кодовое слово. Так, Кодовое слово чужая, да. Наступная песня «Вось». Вось такая. Да, вот здесь вот. Да. Вось это такие ребус у нас. Вот когда вот тут, если что, спрашивай что? тут. А Да. ты просто, Читай, просто читай. С Рождеством Так? и Новым годом поздравляет фирма Моду. Так, добра. Наступная белорусская песня, так само вельми выдатная, такая закодированная тут. Закодированная? Закодированная. Мы все немножко закодированы, знаете. Снег кружится, летает и тает. Нет! Ну, я распевала сейчас. Молодчина. Но он же тает. А Вот тут смотри, снег вот закодированная на «за» начинается. заверуха моя, заверуха. Спой еще раз. Так. Заверуха, метель, заверуха. И дальше ты за ухо, меня тянешь за ухо. Да, Что понятно. такое? Добра. Зараз яшчэ у нас такое кодовое, вось, вельмі складанае. Так пачынаецца песня. Все просто. Серьезно? Да. Сейчас, подожди. Быки, Так, правда? быки уже быки, да? Ну, это У быки. якой песні є слово «быки»? Ты читай вот это слово, читай. Читай. Правда. Да, ну, быки, правда, ну. Быки, правда, что? Быки, правда, быки. Ну, давай. Гэтыя быки мают свою правду. Не, я знаю только в левом руке Сникерс, в правой руке Марс. Хорошо, ты угадала, правильно. Правильно, это была правильная песня. Песня «Грай». И апошняя песня... Твоя любимая. Твоя любимая, что за песня? Которая тебя, собственно, и довела. Обими мене, обими мене, обими. Ну ладно. Мои. До зустрічі, дякую. Вчи льоти там по Італії, Америкам і співай пісню «Купальник». Вельмі натхняюць прыгожыя, разумныя і моцныя беларускія жанчыны. Аднак свет не ідэальны. Так, і ўжо некалькі дзён інтэрнэт абмяркоўвае дзіўныя паводзіны Сергея Ціхановскага на сустрэчы Святланы Ціхановскай з беларусамі ЗША. Нагадаем, што Сергей літаральна прымусіў жонку адмовіцца ад інтэрв'ю амерыканскаму тэлеканалу CNN, настаяўшы на тым, што сустрэча з беларусамі больш важная падзея. Мы не будзем паказваць гэтага відэа, яно ёсць у інтэрнэце, але паразмаўляць пра сітуацыю варта. Менавіта для гэтага ў нас у студыі Юлія Міцкевіч, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў гендерных пытаннях.
Добрый день. Вітаем у нас у студии. День добрый. Юля, ну вось адкажыце адразу, хочется запытацца, ну вось як, што насамрэч знаходзіцца ўнутры Сергея? Ці гэта те 5 гадоў? Ну, зразумела, што это і 5 гадоў, гэта і ізаляцыя, гэта ўсё разам. Але ж ўсё ж такія вось матывацыйныя паводзіны. З чаго? Вось так, на ваше разуменне, з чаго? Ну, я не могу сказать, с чего, это знает только Сергей, но нужно сказать, вот вы упомянули слово «эмоциональное поведение», я буду здесь немного более резкой, и я скажу, что с моей стороны, то, что я наблюдала, мы все наблюдали. То, что мы все видели, это было очень безапелляционное и хамское нарушение границ Светланы, личных и профессиональных, с использованием манипуляций и эмоционального шантажа. И в этом есть определенные паттерны поведения, потому что если мы вспомним определенные моменты, которые мы наблюдали, в том числе в 2020 году, еще до того, как Сергея арестовали и посадили, это было очень похоже. Тюрьма никого не делает лучше, только хуже. И поэтому, конечно же, этот опыт, он не мог на нем не отразиться, безусловно, потому что это большой травматичный опыт. Проведя столько лет в тюремном заключении, под пытками, в очень ужасных условиях, в ШИЗО и так далее. Но вместе с тем... Я не психиатр, я не могу ставить диагнозов и сказать, в каком конкретно сейчас состоянии находится Сергей. Однако взрослые люди берут на себя ответственность за свое поведение и могут его регулировать. Тем более, что когда Сергей вышел из тюрьмы, ему предлагалось не включаться сразу в активистскую политическую деятельность, а все-таки взять время для себя, для того, чтобы прийти в норму. И это то, что очень многие политзаключенные делают после освобождения. А скажите, калі ласка, вось як ситуация с адменай интервью на CNN и такой, ну, скажем, не вельмі прыемнай сустрэчай з беларускай дыяспорай напружанай паўплывала на імідж Сергея Тихановскага и на Светлану Тихановскую як у грамадстве, як палітыка? Ну, я думаю, что мы еще какое-то время будем наблюдать за тем, как это будет отражаться, как это будет меняться, как будет восприниматься. Но если посмотреть, например, на высказывания в социальных сетях различных блогеров, журналисток, лидерок мнений, активисток, то, конечно же, этому была дана достаточно негативная, однозначная реакция о том, что это недопустимо. То, как повела себя Светлана, я считаю лично, что это было сделано очень достойно, потому что было видно, как ей тяжело внутри себя, потому что ее язык тела, да, он говорил о том, что она очень хочет сказать «нет», прекратить это все, настоять на своем, но я думаю, что внутренне... Может, так и треба было сделать? Возможно, но, знаете, в таких ситуациях очень сложных, стрессовых, когда на тебя нападают, особенно для женщины, мы всегда действуем из момента здесь и сейчас. И вот здесь и сейчас это было сделано правильно, исходя опять-таки из того, чтобы не усугубить ситуацию, для того, чтобы защитить себя максимально и для того, чтобы дальше не было какого-то еще большего конфликта и скандала, который мог бы произойти. Обсуждать можно долго, могла ли она сделать по-другому и так далее, но тогда она сделала так, как сделала, а вот уже дальше нужно делать выводы и сделать все возможное со стороны Светланы, ее окружения и, конечно же, самого Сергея, чтобы подобная ситуация не была допущена. Потому что не прийти на встречу с журналистами CNN – это, конечно же, большие репутационные потери. Это, я думаю, они все понимают. Понимает ли это Сергей, это, конечно, другой вопрос, но я уверена, что Светлана и ее команда это хорошо понимают. Сейчас всячески пытаются этот вопрос как-то сгладить и не допустить дальнейшей, скажем так, эскалации. Час надышоў.
трэба прымаць ужо нейкія рашэнні. Ну і вось мы пачалі гаварыць пра рэпутацыйнасць і гэтак далей. Вось на вашу думку, Юля, як можа паўплываць гэтая сітуацыя на стаўленне міжнародных партнёраў альбо ўсіх беларусах свету да Светланы Тихановскай асабіста и до всего офиса цалком? Я думаю, что все будут смотреть за тем, как будут развиваться события. Потому что, безусловно, Светлана помнит, я думаю, я уверена, что она избранная президентка, у нее есть определенная роль, определенные обязанности, определенные функции, которые она должна выполнять. И здесь, мне кажется, самое важное — это разделить как раз-таки вот эти вот роли, чтобы не было снова этого смешения. Потому что было видно в этом видео, как Сергей видит себя в роли одновременно мужа, который может настаивать, и не просто настаивать, а проявлять вот это такое очень сильное психологическое давление. Миксовать. Абсолютно, конечно же. Если у него роль первого джентльмена, как это было изначально сказано после того, как он вышел, значит, он должен ее выполнять. Если он блогер, значит, он блогер, но отдельно от Светланы. Тогда у него другие функции, и это не смешивается, потому что это явный конфликт интересов. Для любых международных партнеров, которые привыкли к следованию очень четким демократическим нормам и стандартам в своей работе и во всем, что касается международной политики, это абсолютно недопустимо, потому что конфликт интересов может привести, например, к коррупции, к нетопизму и так далее. То есть это может иметь очень большие, еще большие репутационные потери для имиджа Светланы и для имиджа нас всех, потому что Светлана является очень важным не просто партнером. Это, как мне говорили европейские политики, когда я с ними общалась, есть две вещи, почему мы до сих пор держим фокус внимания на Беларуси. Это вы, которые не сдаетесь, и это Светлана, которая действительно такая очень важная персона, прошла большой путь, очень хорошо держится, говорит, выражает мысли и так далее. То есть это очень важный доверительный партнер для западного мира и для в целом вот всего того, что коммуникаций на этом для всей коммуникации, для того, чтобы оставаться и держать вот этот вот сложный фокус на Беларуси, когда так много других событий в мире. Поэтому да, я надеюсь, что и Светлана, и офис, ее окружение сделают правильные выводы и действительно разделят это раз и навсегда. Ну а то, что уже будет происходить в их личной жизни, как в паре, они должны решать между собой все эти проблемы, которые сейчас выплыли наружу. И просто то, что было в 2020 году, и то, что сейчас, это две разные вещи, потому что тогда это было другое общество, да, и мы прошли этот путь, который, например, не прошел Сергей, но которое прошла Светлана, и нужно это понимать, что общество выросло, у него другие представления, другие понятия о том, как развивается демократия, потому что многие из нас живут в эмиграции, мы видим, как это работает. Сергей, к сожалению, этот путь не проходил, вынужденно, конечно, и поэтому вот этот вот большой раздел между нами. Здаецца, што зразумець гэта не цяжка, але ж іншая душа цемра. Да, и человек должен работать над собой. И взрослый, осознанный, зрелый человек должен работать над собой. К сожалению, вот то письмо, которое Сергей выложил после у себя в соцсетях, да, это, знаете, из разряда, когда извинения сделали только хуже. Потому что там, например, я не увидела как раз-таки того, чтобы он взял на себя ответственность. Он нават не выбачался. Да, он даже не извинился, действительно. Он начал очень хорошо, что я уважительно отношусь к своей жене, а потом пошло такое, но при этом я считаю, что я прав, не так, что во всем виноват офис, но мы не сходимся с ними по каким-то моментам, поэтому произошла вот такая вот ситуация. Но дело в том, что они не должны сходиться ни в чем. Как я сказала раньше, это конфликт интересов, это должно быть разделено. Сергей не сотрудник офиса и не должен им быть. У него есть определенная роль, которую он должен выполнять, если это роль первого джентльмена, и какие-то его другие активности, которые не должны пересекаться, действительно. Ну и, конечно, я бы очень хотела, чтобы и Сергей также работал над собой, над изменением своих паттернов поведения, которые, к сожалению, на сегодняшний день выглядят как очень абьюзивные, и с этим есть большие проблемы. Но это его личный выбор, и он должен сам решить. А вот ці невялікая ли гэта памылка
арганізатараў запрашаць на міжнародныя сустрэчы ў дзвюх? Да, и я думаю, что организаторы теперь уже это поняли, потому что, конечно же, никто не ожидал, что это произойдет, хотя это было вполне не то чтобы ожидаемо, но возможно. Опять-таки, исходя из того, что мы помнили и знали про Сергея. Я помню, как я давала интервью и говорила, что я очень верю в эту пару, что они смогут преодолеть различные какие-то разногласия и любовь, доверие, которые будут выстраиваться каким-то образом, преобладают. Это было у травника, или Сергей вышел, да? Это было чуть позже. Ага. Да, это было одно из моих интервью, когда у меня спрашивали насчет вот как раз их пары. Но я тогда и сказала, что у меня при этом нет каких-то иллюзий. У меня есть надежда, но нет иллюзий, потому что, опять-таки, исходя из вот этой вот разницы того, где находится сейчас Светлана и где находится Сергей, и особенно, понимаете, это ведь очень гендерный момент, да, вот про эту вот маскулинность, которая есть. Я такой мачо, я герой. Рысы. Абсолютно, да, я в доме хозяина, я должен быть и здесь хозяин. Да, я признаю, что Светлана президентка, но. И вот это вот но, оно как раз и вылилось в то, что мы увидели, потому что он все равно пытается перетягивать одеяло, что называется, на себя и брать эту доминирующую роль. И в этом видео это как раз очень хорошо видно, что он прямо очень сильно наседает и подчеркивает, что вот как бы я решаю, что ты должна остаться здесь, потому что это важнее. Несмотря на то, что у тебя там какие-то договоренности и так далее, ну, и все, что с этим связано. До речі, ось таке цікаве питання. А ці ёсць рызыка, што паводзіны Сергея будуць выкарыстаны рэжымам Лукашенка дзеля падрыву дэмакратычнага даверу дэмакратычнага руху? Ці ввогуле не была ли гэта міна памедленнага дзеяння? Я могу предположить, что да, потому что психологический портрет Сергея, безусловно, известен спецслужбам, известен там всем, кто был в его окружении. Возможно, в этом был смысл, возможно, в этом была как бы цель. Но тогда возникает вопрос, почему это нельзя было сделать раньше. Опять-таки, здесь мы не знаем. Режим может использовать все, что угодно. Мы видели, что даже самые какие-то незначительные вещи, провалы, проколы в среде демократических сил использовались. Но не обязательно. Может быть, это и не был какой-то такой дальновидный ход, чтобы это сделать. Это может быть просто совпадением. Но факт остается фактом. Все одразу об этом говорили. Да, потому что это лежит на поверхности, потому что кажется, что вот они настолько все это просчитали, что вот отпустили его и прям знали, что он начнет себя так вести, и что, я повторю, что возможно, но не обязательно. Потому что я знаю, опять-таки, исходя из своей многолетней активистской деятельности, что часто что-то делается внутри нас, наших структур, нами самими, без участия, например, режима. Поэтому я бы не стала все время вот ссылаться только на режим, а все-таки думать о том, как лучше и правильно действовать. Есть и властные помылки. Конечно, это же про нашу ответственность. Всегда очень легко сказать, это режим, они рассчитали, и вот так вот получилось. Нет, совсем не обязательно. Нужно в первую очередь понимать, что мы делаем, как мы делаем, зачем мы делаем, и понимать, в чем цель наших поступков и того, что мы говорим. И Сергей, и Светлана тоже находятся в такой же ситуации. Думать про это все время. Юля, а может быть такое, что вось у гэтых паводзінах, у гэтых учынках, увогуле у вобразе Сергея, дзесьці ў аснове ляжыць вось такое некае ідалізаванне палітвязняў. Вось мы беларусы, для нас гэта кожны, хто выйшаў, гэта сапраўды герой. Але вось гэтае масла ў вогнішча, яна вось надае вось гэтага такого куражу нядобрага крышачку. Да, безусловно, ведь этот образ героя, вот эта героизация, она действительно, это большая часть патриархальной культуры, которая доминирует у нас. И это то, что есть не прямо здесь и сейчас, а это было очень давно. И если мы вспомним там, например, советскую фильмографию, историографию, связанную с героями войны, да, это всегда кто-то на пьедестале, такой безукоризненный, с определенными чертами и так далее. Это мы видим на примере не только политзаключенных, но и тех, кто воюет из белорусов за Украину. Это такая же героизация. И здесь есть большая проблема. Героизация и вот это вот место на пьедестале,
далее, не предполагает критического осмысления, не предполагает критического отношения к самому себе, саморефлексии. И вот это как раз та ловушка, в которую Сергей, возможно, тоже попадает, потому что все вокруг говорят: ты герой, мы за тобой. Помню, опять-таки, его бэкграунд еще в 2020 году, когда он был кандидатом в президенты. Это тоже накладывается, это не только про опыт политического заключения. И я, например, читала в его соцсетях под его постом, там примерно так и было. Понятно, что там, скорее всего, его сторонники подписываются, но там было примерно из такого разряда, что да, Сергей, ну ты там что-то сделал, но ты, Серега, все равно молодец, мы с тобой. Это всего лишь какая-то там безобидная ошибка и так далее. То есть вот это вот отсутствие критического мышления в данном случае играет очень плохую роль для... Ну вот, глядите, цягам часу, апошні час мы маем уже некалькі таких кейсаў, калі вось чамусьці, ведаем ці не ведаем, вось гэты пад'ём, вось гэты ўздым над зямлёй, ну, дае некі дрэнныя паводзіны. Вось кейс Андрэя Стрыжака, напрыклад, таксама сюда можна прылічыць, так? Якая сувязь паміж гэтым і што гэта такое, на ваш погляд? Гэта, можа, троху не пра гендернасць, а пра псіхалогію, но тым не менш, мне падаецца, што вы ведаеце адказ на гэта пытанне. Это абсолютно про как раз-таки гендерные вопросы. Да, потому что почему это стало сейчас так... с другого боку еще. Да, это почему это сейчас так обсуждается, и то это обсуждается, например, сейчас так, как не обсуждалось, например, 5 лет назад. Потому что, как я уже говорила, мы тоже очень сильно выросли. И если еще какое-то время назад, ну, например, там вспомним кейс Селецкого, преподавателя из ЕГУ, когда не было такой сильной волны, что с тем, как он харасил студенток, то сейчас это изменилось, потому что как раз-таки набралась вот эта вот критическая масса, вот этого обсуждения того, что в этом неправильно, не должно быть, как нужно с этим работать. И это все как раз-таки благодаря феминистскому сообществу, моим коллежанкам, которые долгое время просто долбали, объясняли, в чем проблема с харассментом, в частности, сексуальным харассментом, почему люди, которые занимают посты, должности и так далее... Позволяют себе такое. Да, почему этого не может быть, почему человек, который такое совершил, должен, например, немедленно уйти, почему любое поведение абьюзивное или агрессорское, такое, как проявилось, например, у Сергея, не норм, и как нам об этом говорить и как нам поднимать эту тему так, чтобы это было действительно понятно, в чем здесь проблема и как с этой проблемой работать. Почему, например, я все время говорю... Можно с ней работать в таком возрасте? Да, конечно. Человек взрослый может расти над собой, меняться к лучшему, осознавать, понимать, принимать и действовать в любом возрасте. Абсолютно. И именно поэтому в любом возрасте об этом можно и нужно говорить, потому что именно так взрослеет общество. Скажите, а что можно зрабіць сам Ціхановскі і каманда офіса Святланы Ціхановскай, каб выправіць сітуацыю, каб неяк, ну, все гэта так облегчить, что ли? Позбегчить репутационных страт. Ризиков, да, вот таких. Ну, они уже есть. И, как я сказала, вот, понимаете, уже невозможно, как говорится, провернуть фаршу обратно, да, в мясо. Прошу прощения за такое грубое сравнение, но это так. Но можно сделать что-то, чтобы избежать подобного в будущем. Но в первую очередь человек, который совершил такой поступок, я уже говорила, в чем здесь проблема, должен признать свою вину, должен взять на себя ответственность, должен сказать, что да, я признаю, я извиняюсь, потому что признание — это первый путь к исправлению. И должен работать над собой. Я не знаю, это должна быть терапия или что-то еще. Это должен быть отход от активизма, чтобы взять паузу и как-то выдохнуть и посмотреть, что можно сделать другое и что можно сделать со всем этим. Но, опять-таки, это личный выбор человека. Я могу только порекомендовать, например, чтобы сделал в такой ситуации, но только человек может сам для себя решить. Это первый момент. Второй момент — это, конечно же, в офисе и между Светланой и Сергеем должно быть очень четкое распределение
определения и разграничения их функционала, их обязанностей для того, чтобы такая ситуация не повторилась в будущем, чтобы это не произошло. А то, что они будут делать друг с другом как пара, опять-таки, это их выбор. Дякую, Юлія, што знайшлі для нас час, што завіталі да нас. Нагадваю, з намі была Юлія Міцкевіч, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету па гендерных пытаннях. Дякую, Юлія, вялікі за гэту размову. Дякую, што запрасілі. Вельмі хацелася б жыць у ідэальным свеце, дзе нам бы не давялося размаўляць вось на такія тэмы, як зараз. Але свет недасканалы, і мы жывем у час, калі нават мастацтва бывае забароненым, але тым не менш працягвае існаваць. Прыклад – свабодны тэатр, які цяпер святкуе свой юбілей. Давайте паглядзім. Беларускі свабодны тэатр – адна з самых вядомых у свеце незалежных трупаў, якая паўстала як адказ на цэнзуру і рэпрэсію ў Беларусі. Сам тэатр называе сябе больш, чым тэатрам. Гэта мастацтва і грамадзянскі ўчынак. Беларускі свабодны тэатр – адзіны тэатр у Еўропе, забаронены ўладамі з палітычных матываў. Яго гісторыя пачалася ў Менску у сакавіку 2005-го. Праваабаронцы і драматург Мікалай Халезін, прадзюсарка Наталя Каляда і рэжысёр Уладзімір Шчэрбань стварылі трупу, якая з самага пачатку ішла супраць цэнзуры. Першыя паказы праходзілі таемна ў кватэрах і нетыповых прасторах. Час і месца гледачам паведамлялі праз СМС. Дэбютам стаўся 448 «Псіхоз» серыі Кейн. Далей быў Бінг Геральд Пінтер. Імя нобелеўскага лаўрэата ў назве не выпадковае. Пінтер і Том Стопарт асабіста падтрымалі беларусаў. Гэта адкрыла для тэатру дарогу ў Еўропу і Амерыку. У снежні 2010-го, пасля сфальсіфікаваных выбараў, актораў і працаўнікоў свабоднага тэатру пачалі затрымліваць. Рызыка стала часткаю іхнае прафесіі. У 2011 годзе Халезін і Каляда апынуліся ў выгнанні ў Лондане, а новая хваля рэпрэсіяў пасля пратэстаў 2020 года фактычна пазбавіла тэатр магчымасці працаваць у Беларусі. Сярод самых гучных пастановак «Generation Jeans», «Discover Love», «Трэш Куізін» і «Сабакі Еўропы» паводле раману Альгерда Бахарэвіча. За 20 гадоў свабодны тэатр сабраў міжнароднае прызнанне не толькі як мастацкая, але і як праваабарончая інстытуцыя. Сярод галоўных узнагародаў прэмія ў галіне правоў чалавека Французскай рэспублікі, Atlantic Council Award, прэмія Вацлава Гавела за творчую нязгоду, Офброудская ўзнагарода за працу ў Нью-Йорку. У 2021 тэатр атрымаў International Award, выдання «Stage», а ў 2023 заснавальнікі Мікалай Халезін і Наталя Каляда атрымалі ордэн Брытанскай імперыі ад караля Вялікай Брытаніі за заслугі перад тэатрам. Сёлета, у юбілейны год, беларускі свабодны тэатр атрымаў Prize of Hope, прэмію надзеі. З падпольных паказаў у менскіх кватэрах яны выйшлі на сусветныя сцэны і 20 гадоў маюць голас, што чуваць паўсюль. Віншуем свабодны тэатр з юбілеем і спадзяемся аднойчы пабачыць іх у нашай студыі. Ну і працягваем размаўляць пра мастацтва, бо да нас завітала куратарка і менеджерка культуры Вольга Мжэйская. Вітаем вас, Вольга. Добрай раніцы, Вольга. Вось вашая выстава «Unpacking лакуны памяці». Як яна ўпісваецца ў фестываль «Фрындж»? Ну, я думаю, што максімальна ўпісваецца, таму што гэты фестываль, ён пра свабоду, пра незалежнасць мастацтва, пра тое, што няма меж у мастацтве, бо тут у Польшчы, у Еўропе таксама ёсць нейкія такія тренды тэматычныя альбо візуальныя, ёсць нейкія такія суполкі свае, якія не даюць прайсці больш маладым альбо больш таким
з іншымі тэмамі мастакам, і таму сама назва «Фрынж» кажа аб гэтым. Ну, а мы, як беларусы, вельмі добра уваходзім у гэтую катэгорыю. Па-першае, бо з'яўляемся мігрантамі. Ну, а па-другое, сама тэма гэтай выставы пра рэчы такія ў гісторыі, якія не ўваходзяць у афіцыйныя такія наратывы гістарычныя, палітычныя. Ну, таму, канешне, нас запрасілі прыняць удзел у гэтым фестывалі, і гэта вельмі важна, бо у гэтым фестывалі больш за 80 выставаў па ўсёй Варшаве у розных кропках, і гэта не толькі галерэі, так, не толькі такія для выстав пляцоўкі, але таксама гэта і ў майстэрнях, і ў пераходах метро. Ну, гэта вельмі моцны, цікавы фестываль, які зараз перакрывае нават Warsaw Gallery Weekend. А вось, дарэчы, такое пытанне. Вось мы бачым такую афішу. А хто сярод гасцёў, гледачоў? Вось ці ёсць палякі, ці іншыя, ці толькі беларусы? І адразу ж другое пытанне. Чаму варта ўвогуле зазірнуць, наведаць і чаму усхвалявацца? Так, ну гэта два пытанні. Так, хто і чаму? Хто і чаму, добра. Ну, я тут жыву 4 гады. Вельмі добра разумею, што калі рабіць толькі беларускія выставы, будуць прыходзіць толькі беларусы. А мне, як куратаркі, я лічу, што і для беларускага мастацтва таксама вельмі важна, каб мы не самі для сябе толькі рабілі. Мы знаходзімся зараз тут, і тут трэба размаўляць таксама з палякамі. Таму я заўсёды стараюся спалучаць беларускіх і польскіх мастакоў. Другая, справа, як гэта рабіць, каб быць цікавымі для польскіх мастакоў і для польскай публічнасці, аўдыторыі. Ну, таму трэба ўжо далей думаць. І я ўжо год таму рабіла выставу, у якой было 18 мастакоў-мастачак на стрыху адной з камяніц у Варшаве. Было шмат палякаў, прыйшло шмат беларусаў і міжнародныя нейкія людзі, якія на ангельскай мове размаўлялі. А тут у гэтай выставе таксама, акрамя беларускіх мастакоў, прымаюць удзел і польскія мастакі. І гэта не проста нейкія польскія мастакі, гэта сапраўдныя зоркі. Як, напрыклад, Рафаэл Буйноўскі, гэта суперстар 90-х і пачатку 2000-х гадоў польскага сучаснага мастацтва, імя якога вельмі важна. І калі палякі видзяць яго імя альбо Агнешкі польскай, ну, канешне, ім цікава. Ёсць гэтыя імёны? Ну, канешне, тут ёсць. Не адразу забачу. Так, цікава. Так, я заўсёды раблю так, каб не было паметак, где беларусы, где палякі, каб таксама не было такога стаўлення, што так. І потым гледачы польскія, напрыклад, у мяне пытаюцца, а гэта праца беларускага ці польскага мастака? Я кажу, беларускага. Сапраўды? Такі высокі ўзровень? Я кажу, ну так. Так вось, якую ролю адыгрывае сучаснае беларускае мастацтва за межамі нашай краіны, напрыклад, у Польшчы? І, можа, з'явіліся ў нашых беларускіх мастакоў новыя тренды, і ці цікавыя яны палякам? Ну, сложно сказаць пра то, з'явіліся альбо не з'явіліся ў нас тренды, бо кожны мастак выбірае сваю стратэгію таго, як двигацца далей, у якое мастацтва ісці і так далей. Але відочна, што некаторыя мастакі беларускія для польскага гледача альбо для такой прафесійнага асяроддзя сталі вельмі цікавыя. Напрыклад, як Таша Кацуба, якая зараз, сама выстава мая ў драматычным тэатры, з'яўляецца часткай прэм'еры спектаклю польскай рэжысёркі Катажыны Кальват, і называецца спектакль «Анпакінг», акурат пра беларусаў.
І Таша Кацуба зрабіла, напрыклад, касцюмы для гэтага спектакля. І ў маёй выставе яна таксама прымае ўдзел. І яна ўжо як дызайнерка касцюма, ну, відочная у польскіх колах. Вельмі колах. цікава сустрэцца разам і ўвогуле завітаць на гэтую выставу, паглядзець на ўсё сваімі вачыма. Ну, за гэта вялікі дзякуй вам, Ольга, за то, што вы робіце, за то, што вы дайшлі да нас і за то, што распавялі нам пра гэта. Ну, а ўсім гледачам я нагадаю, што пра выставу «Unpacking лакуны памяці» нам распавяла куратарка і менеджерка культуры Ольга Мжэльская. А мы зараз прыгадаем яшчэ адну вельмі добрую справу, якую зрабілі беларусы. Калі мы кажам дзіцячы летнік, то уяўляем спорт, гурткі, дыскатэкі і, вядома ж, сяброўства. Але ёсць летнікі, дзе ўсе гэтыя элементы робяцца не проста адпачынкам, а сапраўднай школай жыцця. Як, напрыклад, у Крывічах, дзіцячым летніку, што сёлета прайшоў у Польшчы. Мінулым летам тут адпачывалі і вучыліся 30 падлеткаў з беларускіх сем'яў, што пацярпелі ад рэпрэсіяў. І для іх гэта быў не проста адпачынак, а сапраўдная супольнасць і прастора бяспекі. Тут было псіхалагічнае падтрыманне, навучанне крытычнаму мысленню і кібергігіене, а галоўнае – вяртанне да беларускай гісторыі і культуры. Чым можна было заняць дзяцей у Крывічах? Па-першае, гульнёй, але не абы якой, а такой, што вучыць адказнасці. У Крывічах прыдумалі акадэмію даследнікаў. Кожны атрымаў свой пашпарт з правіламі. Паважаць прыроду, не раскідваць смецце, быць уважлівым да іншых. Так звычайная гульня ператварылася ў навучанне. Па-другое, творчасцю дзеці малявалі, удзельнічалі ў майстар-класах, ставілі спектаклі, а ўвечары збіраліся каля вогнішча з песнямі. Тут было важна не забраць дадому малюнак, а адчуць «я магу ствараць». Па-трэцяе, культураю у летніку гучала беларуская мова. Яна была ў жартах, крычалках, простых размовах. Для падлеткаў гэта спосаб адчуць сваю ідэнтычнасць. Хлопчыкі і дзяўчаткі ставіліся да беларускай мовы не як да школьнага прадмету. Мова была часткай іхнага жыцця і самасвядомасці. І, вядома, дзеткі займаліся спортам. Футбол, валейбол, спартовае арыентаванне. Усё гэта дае рух, энергію і вучыць каманднаму духу. Пагадзіцеся, пасля 3 партый у валейбол нават самы зацяты падлетак забывае пра тэлефон. А яшчэ было падтрыманне. У Крывічах былі дзеці, чые сем'і пацярпелі ад рэпрэсіяў, і для іх асабліва важна было атрымаць цеплыню, дабрыню, адчуць сябе ў бяспецы. І нарэшце галоўная самастойнасць. У лагеры няма мамы, якая нагадвае пра шапку, і таты, які вырашае канфлікты. Дзеці вучацца самі размаўляць, знаёміцца, дамаўляцца. Для кагосьці гэта першы крок да сапраўднай даросласці. Вось у чым сакрэт добрых летнікаў. Яны даюць не толькі забаўкі, але і каштоўнасці. Дзяцей можна заняць спортам, творчасцю, гульнёй. Але галоўнае – заняць іхнае сэрцы сяброўствам, мовай, культурай і верай у сябе. Калі гэта ўдаецца, летнік робіцца не проста адпачынкам, а падзеяй, што застаецца з імі на ўсё жыццё. Скончивается программа, але не можем развітацца без ваших комментароў. Андрей, что нам писали? Что нам писали і адкуль? Пишут, что нас слухаюць дзесьці на працы, а таксама у Вільні, горадні Менску выказваюць рэспект нам за фізічную стойкасць. Что так рано прачынаемся? Святлана Прыгажуня пишут. Олег, про нас с тобой молчание. Молчание, ну и, добра. коллеги, вы хотели обмерковать эту ситуацию с Сергеем Тихановским, что отбывалось, и со Светланой. И комментаров тут просто невероятная колькость, але я зачитаю вам один, які мне больш за все спадабаўся. Пра дыктатараў няма інфармацыі. У іх трэша вельмі шмат, а ў дэмакратычным сусвеце все становіцца вядомым, і оркі затое чапляюцца. Шмат каментароў, якія засуджваюць Сергея, якія, наадварот, апраўдваюць. Але сутнасць у тым, што вось там пішуць, дэмакратыя – гэта і ёсць дэбаты і спрэчкі, плюралізм мнений. А вы што робіце? Хочаце пасварыць усіх? Не, мы хочам все абмеркаваць у адкрытым грамадстве. Цяжка спрачацца, ёсць і за, і супраць у гэтых пытаннях, але ўсё гэта застаецца толькі на вашую, нашы родненькія тэлегледачы, думку. Таму што і нам здесь, і вам там рабіць свае уласныя нейкія вынікі. Дзякуй. Дзякуй вам за то, што вы пісалі, за то, што былі з намі, адчувалі нас, таму што нам сёння было, некалькі цяжкаватенька, таму што гэта быў першы наш
эфір сёння яго правялі для вас Святлана Зелянковская і Олег Титков з дапамогай нашага вельмі добрага сябра Андрэя. Зычым вам прыемнай суботы, беражыце сябе і глядзіце раніцу з Белсатам. Дарэчы, заўтра мы таксама будзем з вамі. До завтра.